Умацоўваецца і дыягнастычная база. Яскравы прыклад – Рэчыцкая цэнтральная раённая бальніца, дзе ўвялі ў эксплуатацыю сучасны апарат МРТ. Усяго за мінулы год у вобласці абсталяваныя 3 адпаведныя кабінеты. Гэта дазволіла істотна скараціць час чакання планавых працэдур. Сёння ён не перавышае 40 дзён. Позволит улучшить доступность и качество оказания медицинской помощи не только Реческому району, но и тем районам, которыми закреплены. Это Лоевский, Брагинский. Вот. Каждый год это положительный момент. Каждый год мы ставим задачи и их выполняем. У вобласці планамерна абнаўляецца і матэрыяльна-тэхнічная база першаснага звяна. Сёння аўтапаркі устаноў аховы здароўя рэгіёна папоўніліся новай тэхнікай. Ключы ад 15 легковых аўтамабіляў медыцынскай дапамогі перадалі прадстаўнікам раённых бальніц. Мы подводим не только итоги 2025 года, но и в целом пятилетки, так как закончилась реализация программы «Здоровье народа и демографическая безопасность». К концу реализации программы мы подошли, в принципе, с неплохими показателями. Область выполнена 22 показателя из 23. Улучшены медико-демографические показатели. В области наблюдается снижение общей смертности. По итогам прошлого года существенное снижение детской смертности и младенческой смертности. З гэтага года ў Беларусі пачынае дзейнічаць новая дзяржаўная праграма «Здароўе нацыі». Праект прадугледжвае далейшую цыфравізацыю медыцыны, умацаванне кадравага патэнцыялу і ўкараненне інавацыйных метадаў лячэння. На Гомельшчыне ўжо вызначаны шлях для яе рэалізацыі.